самыя адстойныя беларускія трэкі. Для аматараў музычных делікатэсаў прапаную нацешыцца навінкамі нашых сённяшніх герояў. Абедзве песні калабарацыі і разлічаны яны на малалетак, якім важны плюс вайбік, угарная эмоцыя, ну і каб не давіла на мазгі. Першы фіт паміж «Деньги говорят» і «Я Маугли». З пункту гледжання тэксту, адсылак і панчаў, но тут усё вельмі прикольна. Але гучыць гэтае творчае дасягненне так, быццам котка пасядзеў на латку і даў паслухаць вам вынік. Каб не сумавалі, дадам тот факт, што «Деньги говорят» маюць 1000 слухачоў на спотіку, а «Я Маугли» 25 000. Прыкладна тое ж самае, але ў панкавым гучанні зрабілі Віолетта Сакалова, Травмы і Жанна Арешкіна. Хутчэй за ўсё, вы з іх нікога не ведаеце, але артыст Віолетта Сакалова, гэта, дарэчы, хлопец. Привет. Это звучало так, привет. Мае 3 трекі мільённікі і 250 000 праслухоўванняў кожны месяц. Гук Воложенскія вілы, але свегавыя моманты прысутнічаюць.